Добрый дзень, дарагія чытачы. Мяне завуць Маргарыта Латушкевіч, я беларуская пісьменніца. Да гэтага дня ў мяне выйшла 9 кніг, і вельмі хутка мы чакаем 10-ю. У мяне ёсць кнігі маленькія, а ёсць кнігі вялікія. Ёсць кнігі вершаў, а ёсць кнігі прозы. Ёсць кнігі для дзяцей і для дарослых. Ёсць дэтэктывы, а ёсць фэнтэзі. І нават кніжка на рускай мове. Не так даўно мой фэнтэзі-раман «Век людзей» атрымаў другое выданне, і мяне гэта вельмі цешыць. Фэнтэзійны раман «Век людзей» – гэта гісторыя найперш пра пошук сябе, пра пошук памяці у чароўным свеце, які быў натхнёны як беларускай, так і скандынаўскай міфалогіяй. Я вельмі люблю гэтую кнігу. Але ўвогуле, любая кніга – гэта дзверы ў новы, нязнаны свет, а чытанне – гэта заўжды падарожжа. Таму сустрэнемся ў бібліятэцы.